Выпяканне хлеба ў печы – гэта цэлы рытуал, які патрабуе спрыту і ведання справы. Перш за ўсё, печ трэба распаліць сухімі дровамі, каб сценкі і падлога пераўтварыліся ў гарачыя вуглі. Потым вычышчалі попел. Цеста рабілі з мукі, вады, солі і закваскі, а пасля давалі магчымасць падысці. Цеста, якое падышло, перакладалі ў форму для хлеба, бралі ухватам і клалі ў печ. Пяклі да залацістай скарынкі, гатовы хлеб даставалі лапатай і накрывалі рушніком, каб крыху астыў. Гатовы хлеб меў прыемны пах і быў мяккі. Смачна есці! Смачно есці.